Добрый вечер. Я вельмі рада бачыць вас тут. Сегодня у нас наступная уже 5-я лекция з серыі «Галоўныя пытанні». Увогуле серыя, якую задумаў Лядучы універсітэт, і кожны тыдзень па серадах мы прапануем выказацца на гэтую тэму. Увогуле гэта ідэя з галоўным пытаннем паўстала таму, што падаецца зараз якраз саспеў такі час, каб мы спрабавалі вызначыцца сапраўды з галоўным. С тем, что важно, что патрабуе мыслення, что патрабуе напругі, что патрабуе нашей уваги, нашей эмоции, нашей персоны, особы, а что может быть не такое важное, хоть, например, актуальное и популярное. И мы запросили, пропоновали выдатным дзеячам культуры, интеллектуалам, мыслярам, выкладчикам Лядучага універсітэта поразважаць про тое, што ёсць галоўнае пытанне для іх, для кожнага з іх. И я думаю, что сегодня у нас выдатная возможность разом с дизайнером и культурным дзеячом Михаилом Непадыстовым вернуться до культуры, белорусской культуры и особистых здольностей нас уявлять эту культуру и працаваць с этой культурой, что, здаецца, сегодня сапраўды есть одно з тых пытанняў, якое галоўнае. Дякую, Тетяна, вялікі. Калі можна, я сяду. Ведаеце, адразу скажу, што відаць, гэта ўсё ж такі не лекцыя. І таму што галоўнае пытанне, наўрад ці оно можа разглядацца, падавацца ў форме лекцыі, бо лекцыя это ўжо нешта вырашанае, вывучанае, гэта тое, там, дзе ёсць гатовыя адказы, а ў меня гэта хутчэй размова. Потому что у меня готовых отказов у меня альбо няма, альбо яны ёсць, але я не упэўнены у іхняй сушнасці. Таму гэта ўсё ж такі размова. Размова вось на гэтую тэму, заявленую ў назве. Што яшчэ хочу сказаць, што я, безумоўна, не спецыяліст па нацыяўтварэнні. І, в прынцыпе, тое, што я буду казаць, тут это ў нейкім сэнсе пераказ чужых думак, думак аўтарытэтных. Але я думаю, што нейкая карысць з гэтай размовы ўсё ж такі можа паўстаць, таму што гаварыць мы будзем пра Беларусь, а пра Беларусь, в прынцыпе, апроч нас саміх, наўрад ці хто-небудзь будзе разважаць і паглыбляцца ў нашы праблемы, у якіх мы самі не можам разабрацца як след. Дык вось называецца гэта уяўляючы Беларусь, шмат у чым гэта прыгожая назва, она прыгожа гучыць. Насамрэч я буду казаць пра так званыя уяўленыя супольнасці. Уяўленыя супольнасці – гэта тэрмін, які увёў такі навуковец Бенедикт Андерсон у дачыненні да такой з'явы, як нацыя. Ён называе нацыю альбо народ, у савецкай традыцыі слова нацыя ввогуле не ўжывалася, і яно мае такую нават негатыўную канатацыю у савецкай традыцыі, якая цягнецца сядзіць там шмат у кім з нас. Вось, дык ён разглядае нацыю як уяўленую супольнасць, па-расійску воображаемае сообщество. І ён напісаў такую фундаментальную працу, яна ёсць у доступе, можна знайсці ў інтэрнэце, пачытаць, раю пачытаць яе. Бо я перакажу, прычым буду пераказваць вельмі тэзісна. Яна называецца Бенедикт Андерсон «Воображаемое сообщество» по-расійску, по-беларуску она не перакладзена. Вось, і што, да чаго, да якіх высноваў ён прыходзіць. Я прашу прабачэння, проста коротка перакажу гэта, бо я думаю, што не ўсе гэта ведаюць. Фактычна спрачаецца вось гэтай папярэдняй мадэллю, якую мы вывучалі ў школе, я прынамсі вывучаў, што нацыя яна паўстае, таму што яна канавана паўстаць у выніку пэўных гістарычных абставінаў. Што калі гэтыя абставіны ўсе складаюцца, калі ёсць адна тэрыторыя, агульная мова, агульная гісторыя, эканамічныя чыннікі, тады з гэтага ўсяго паўстае нацыя.
І паўстаць яна як бы вось тым, каму як бы наканавана, трэба паўстаць, хто да гэтага як бы дарос, той паўстае. Той, хто як бы не паўстаў, той значыць як бы проста яшчэ як бы нацыя не з'яўляецца. І гэта як бы тэорыя, якая там узнікла ў 19 стагоддзі, 20 стагоддзі, яна фактычна да Другой светнай вайны яна панавала і ніхто не ставіў пад сумнеў яе. Аднак пасля Другой светнай вайны, калі пачалі як бы развальвацца калоніі, пачалі як бы раптам узнікаць як бы новыя нацыі, якія па ідэі паўстаць як бы не былі павінны. А яны паўставалі. І тады Андерсон пачаў гэта аналізаваць, вывучаць. Ён сапраўды такі вельмі сур'ёзны навуковец. І ён як бы давёў, што як бы вось этого ўсяго недастаткова. Што нават маючы як бы выдатныя умовы, перадумовы гэтыя гістарычныя, нацыя не паўстае, калі вось тая супольнасць, з якой яна павінна паўстаць, не уяўляе сабе у выглядзе супольнасці. Зараз як бы паспрабую неяк так па-людску больш это патлумачыць. Карацей, вось тыя людзі, якія жывуць на гэтай тэрыторыі, паколькі яны адзін аднога не ведаюць у рэальным жыцці, яны ніколі не перасекаюцца. І мы з вами ніколі не перасекаемся з людзьмі, якія жывуць дзе-небудзь як бы у суседнім доме нават, не кажучы же там пра ўсход Беларусі. То бок мы не з'яўляемся ніякай супольнасцю насамрэч. Но мы уяўляем, што мы з'яўляемся супольнасцю, мы воображаем это, вот воображаемое это сообщество. І гэтае ўяўленне еднасці, яно павінна адбывацца уніфікавана, то бок як бы ва ўсіх павінна быць аднолькавае ўяўленне альбо падобнае, уніфікаванае, вось это самае дакладнае слово, уяўленне пра гэтую супольнасць. І яно як бы адбываецца яшчэ з эмацыйным як бы перажываннем. То бок мы не проста як бы там фіксуем недзе ў галаве, што вось мы такая супольнасць і ўсё. Мы гэта эмацыйна перажываем. І гэта ўсё вельмі важна. Вось калі гэта ўсё існуе, калі як бы такая як бы супольнасць, калі пэўная група людзей пачынае уяўляць сябе уніфікавана, то бок дамоўлена, падобна, адзінаабразна, як вось гэтую як бы еднасць, тады як бы ўзнікае нацыя. У сваю чаргу, што вось гэта як бы гэтае адчуванне, гэты працэс і гэта як бы уяўленая супольнасць не можа ўзнікнуць, калі няма перадумовы. То бок ёсць перадумовы, адбываецца гэты працэс як бы сумеснага як бы перажывання і ўяўлення, і ўзнікае тады уяўленая супольнасць альбо нацыя. Калі гэты працэс уяўлення не адбываецца, то нацыя не ўзнікае. І в прынцыпе як бы вось гэтая тэорыя яна вельмі хутка разышлася, пазней як бы пачалі як бы іншыя навукоўцы яшчэ дадаваць да гэтага, удакладняць. І в прынцыпе зараз як бы з гэтым ніхто не спрачаецца, гэта як бы такая як бы найбольш распаўсюджаная тэорыя ўзнікнення як бы нацыі. Альбо народа як бы вот у савецкай гэтай традыцыі. І разглядаючы як бы гісторыю паўстання як бы беларускай нацыі, не этнаса, а нацыі. Ну гэта тут я ўжо не буду тлумачыць, да, што ёсць этнас, і гэта як бы адно, а з яго як бы нацыя можа як бы вырасці, адбыцца, альбо ён застаецца як бы этнасам. Это розныя рэчы. Нацыі паўстаюць у 19 стагоддзі пачынаюць паўставаць. Як бы да 19 стагоддзя нацыі вось у гэтым як бы значэнні як бы проста не існавала. Так, і збіўся я. І што? Ага. І вось разглядаючы як бы гісторыю Беларусі, паўстання гэтай беларускай як бы нацыянальнай мадэлі альбо беларускай нацыі, міжволі звяртаеш увагу, што у праваце Андерсона. То бок вот на гісторыі паўстання беларускай нацыі можна якраз як бы тут это ўсё спраўджваць, як бы даводзіць. Як бы на гэта звяртаю увагу таксама Тимоті Снайдер, яго такая выдатная кніжка ёсць, таксама раю пачытаць. Яна, дарэчы, перакладзена на беларускую, яна ёсць і па-расейску, а яна называецца «Паўстанне мадэрных нацый». У беларускім перакладзе яна так называецца «Паўстанне мадэрных нацый», кропка, Беларусь, Літва, Польша, Украіна. Ён разглядае як бы ты мадэрныя нацыі, ужо не этнасы, ужо як бы не народы як бы у разуменні да 19 стагоддзя, менавіта як бы мадэрныя нацыі, якія паўсталі
і вийшли якби з території Речі Посполитої. І розглядає якби розницю. І ось він там звертає увагу, що вельми дивна річ. І він кілька разів про це якби каже, що Білорусь або білоруси мали якби найлепші умови за поляками. Тому що поляки мали, безумовно, найлепші умови як домінуюча нація у Речі Посполитої, домінуючий етнос, пробачте. Так ось, другим місцем, якби, вельми сприяльні умови мали білоруси. Велика територія, нема мовних асаблівостей на гэтай тэрыторыі. Беларуская мова досыць аднародная на гэтай тэрыторыі. Яна спрэс пакрывае гэтую тэрыторыю, з гэтай тэрыторыі як бы супадае. У адрозненне, скажем, ад літоўцаў, якія як бы маюць як мінімум там жемаційцаў і аукштайтаў з рознымі гэтымі мовамі, плюс яшчэ дзукі, якія маюць як бы яшчэ як бы там. І Україна, якая мае агромную тэрыторыю, дзе як бы складаныя камунікацыі, дзе таксама вельмі розняцца рэгіёны. А Беларусь, яна кампактная, яна гістарычна адзін з гістарычных цэнтраў гэтага дзяржаўнага ўтварэння, а нацыя не паўстае. А нацыя як бы насуперак як бы ўсім гэтым як бы аб'ектыўным фактарам, яна як бы не паўстае. І Тимофей Шнайдер як бы кажа пра тое, што мадэль як бы не прывабная. Ось літоўцы як бы стварылі прывабную мадэль нацыянальную, айцы-заснавальнікі, так называемыя, на пачатку ўзнікнення гэтай літоўскай нацыі. Яны стварылі як бы прывабную мадэль. Вот мы такія літоўцы, мы ўсіх пакарылі, пабудавалі агромную краіну ад моря да моря. Мы лепшыя, мы як бы такія, як бы, і яна спрацавала. Наконт украінскай мадэлі я не берусь судзіць, я проста не ведаю. Беларуская мадэль як бы не прывабная. Бо, ну, що таке беларуская мадэль у гэтых як бы першых ідэолагаў беларушчыны? Гэта як бы мужик, селянін, дурны як бот і хітры як варона, забіты. І натуральна, што з пункту гледжання ось як бы, ну, прамоушена, там, прадукцыі, в дадзеным выпадку прадукт гэта нацыя, альбо гэта ўяўленая супольнасць, ну, не спрацоўвае. Ну, не хочацца такім быць. Так гэта тлумачыць Тимофей Шнайдер. І, ў прынцыпе, гэта вот таксама ускосна пацвярджае вось гэту як бы тэзы Андерсона. Тое, што пакуль як бы не ўзнікае гэта як бы уяўленне, прычым уяўленне як бы стабільнае, эмацыйная як бы перажываемая вось еднасць, то як бы нічога не атрымліваецца. І далей я вось проста як бы праілюструю, можа быць. Не, я пазней праілюструю. Зараз, чаму я лічу, што вось гэтая тэма важна? Да, як бы, ну, мне здаецца, што гэта ляжыць на паверхні, і чаму я в гэта лезу? Як бы не спецыяліст у гэтым, як бы, і, в прынцыпе, як бы, вот, типа займаюся. Як бы. Таму што на Беларусі, як бы, вось, шмат разоў, як бы, я сутыкаўся, як бы, думаю, кожны з вас сутыкаўся, што калі мы пачынаем гаварыць, як бы, пра Беларусь на любую тэму, вот там, дзе гаворка пра беларускую культуру, адразу як бы узнікае як бы супярэчлівае як бы бачання, адразу ўзнікае як бы тры думкі, два чалавекі. І ну, паводле Андерсона, да, паводле як бы гэтай мадэлі устойлівай гэтай супольнасці альбо нацыі, гэта абсалютна ненармальна. То бок не можа быць як бы розныя ўяўленні унутры як бы аднаго вось гэтага унутры адной супольнасці. Гэта раз, як бы. Другое, што як бы і проста вот па пунктах магу пералічваць, вот дзе ў нас ненармальна, і яно як бы, ну, яно сапраўды як бы ненармальна, з гэтым як бы нешта трэба рабіць. Як бы ёсць такая, як бы, што такое нацыянальная культура? Адно са значэнняў нацыянальнай культуры. Нацыянальная культура гэта такая культура, якая не патрабуе дадатковай каштоўнасці, вартасці якой не патрабуе дадатковай аргументацыі ўнутры чальцоў адной супольнасці, адной культуры. Вось калі як бы яны патрабуюць аргументацыі, значыцца як бы тут альбо не адна культура, прадстаўнікі розных культураў значыцца ў гэтай супольнасці, альбо як бы тут яна проста як бы не функцыянуе нармальным чынам. Зноў-такі, калі мы пачынаем гаварыць на сур'ёзныя тэмы унутры як бы беларускай супольнасці, у нас як бы нам даводзіцца нават аргументаваць як бы базавыя падставовыя каштоўнасці, вартасці светапогляднай беларускай культуры. Всё менш і менш, але як бы, ну, і гэта таксама сустракаецца. То бок вось такая як бы разбэрсанасць і адсутнасць уніфікацыі
Гэта праблема, з якой як бы нешта трэба рабіць. Як бы ясна, што яна не вырашаецца, яна вырашаецца як бы арганізаванымі захадамі. Гэтым займаецца дзяржава. Бо ввогуле тое, што тычыцца вось як бы гэтай супольнасці нацыянальнай культуры, уявіўшы саму сябе, эмацыйна гэта як бы перажыўшы і адчуўшы сябе як бы часткай гэтага цэлага, вось гэтая супольнасць, она весь час сябе як бы уяўляе. Гэта як бы такі бесперапынны працэс. Мы як бы вось мы уявілі, і мы як бы і заўтра мы уявілі зноў сябе, як бы і паслязаўтра уявілі. І праз год мы уже крыху па-іншаму уяўляем. Праз 10 гадоў як бы мы яшчэ па-іншаму уяўляем самі сабе. Весь час як бы робячы гэты інтэлектуальны высілак. І апроч таго, што мы як бы весь час бесперапынна сябе уяўляем, і тут як бы я там пазначу, буду трымаць думку. Бо важна, як мы сябе уяўляем. Мы уяўляем сябе не так, што вось мы селі так і ідэальна сябе уявілі. Вось мы такі як бы распрэкраснейшыя і ўсё. Мы вельмі дакладна і крытычна сябе уяўляем. Мы таксама уяўляем свае недахопы, добра іх ведаем, і гэта закладаецца ў наше ўяўленне пра саміх сабе. І мы яшчэ, вось гэта як бы наш калектыўны разум, наша як бы гэтая уяўленая супольнасць, яна яшчэ весь час улічвае як бы рэальныя абставіны, якія адбываюцца ў свеце. То бок яна улічвае як бы нутраную палітычную пазіцыю і пад яе падстройвацца, каб выжыць. Яна улічвае як бы вонкавую палітычную пазіцыю, пад яе падстройваецца, каб таксама як бы выжыць, захавацца. Яна улічвае як бы там тренды, тэндэнцыі, вот все, што адбываецца вакол, вось гэта супольнасць, яна весь час, уяўляючы саму сябе, яна яшчэ карэктуе сваё ўяўленне з тым, каб проста захавацца, каб выжыць, каб мімікраваць у патрэбны бок. І уявіўшы сябе і уяўляючы сабе бесперапынна, яна яшчэ сябе актуалізуе. То бок яна як бы сваіх дзеяннях, яна замацоўвае вобраз саміх сабе. То бок калі мы уяўляем сабе як цывілізаваную супольнасць, то мы як бы гэта будзем актуалізаваць як бы ў сваіх дзеяннях, у сваім паўсядзённым жыцці. Калі мы як бы лічым, што да вот мы такія вот просто такі простыя, такі нармальныя, без всякіх забабонаў хлопцы, дык мы будзем гэта актуалізаваць. То бок мы весь час як бы у сваімі дзеяннямі мы замацоўваем вобраз саміх сабе. І трэцяе, што мы яшчэ, я думаю, што там яшчэ ёсць 4, 5, 6 ёсць, як бы, но таксама што важна, што маючы як бы уяўленне пра саміх сабе і актуалізуючы гэта ўяўленне ў штодзённым жыцці, мы яшчэ як бы выпрацоўваем бачанне як бы ўласнай супольнай будучыні. То бок пакуль мы не маем уяўлення, кім мы ёсць, мы не можам як бы мы не бачым як бы сваю будучыню. То бок у нас проста няма будучыні. Мы бачым сваю будучыню такую, якую нам малююць ну, там, суседзі альбо як бы, там, нейкія трэція сілы. Мы не ў стане не спраектаваць, а тым больш мы не ў стане яе запланаваць. Это вот як бы лекцыя Мацкевіча, тое, што ён казаў, адсутнасць як бы стратэгічных планаў, адсутнасць бачання будучыні. І як бы не будзе гэтай бачання, гэтага не будзе, пакуль не будзе як бы гэтага уніфікаванага ўяўлення пра саміх сабе, разам з усімі недахопамі і плюсамі. І дык вось, уяўленне, да, вяртаючыся да гэтага, да актуалізацыі, што уяўленне тады актуалізацыя. Што актуалізацыя, як бы ясна, што вось там все тут чыстенька прыбралі, гэта таксама частка актуалізацыі ў Беларусі чыста. Но ясна, што як бы актуалізацыя такой вялікай групы людзей, як нацыя, актуалізацыя гэтай супольнасці адбываецца таксама у выглядзе як бы палітычных захадаў. То есть палітыка, насамрэч, гэта як бы працяг культуры, і гэта як бы вось актуалізацыя гэтай супольнасці у маштабах краіны. І вось ужо як бы калі ёсць чыннік палітычны, калі як бы краіна задзейнічана ў гэтым працэсе, узнікае нацыянальная дзяржава, то тады як бы вырашаюцца як бы тыя пытанні, якія не вырашаюцца як бы без гэтага. Тады як бы вырашаецца пытанне захавання мовы, захавання гістарычнай спадчыны, рэтрансляцыя ведаў і гэтак далей, і гэтак далей.
Таму што сама па сабе вось таксама як бы, ну, вот, распаўсюджаная думка, што як бы, мова як бы, она існуе сама па сабе. Мова не існуе сама па сабе, як бы, у сучасным свеце она не існуе сама па сабе. Яна памірае як бы, без шансаў на захаванне, пакуль ёй не пачынае займацца дзяржава. Дзяржава зацікаўлена ў існаванні нацыянальнай мовы, яна надае ёй асаблівы статус. І гэты статус як сімвалічны, які выражаецца, напрыклад, у тым, што як бы, палітычныя дзеячы карыстаюцца гэтай мовай, што гэта мова як бы, прысутнічае ў сродках масавай інфармацыі. Гэтаксама яна атрымлівае пэўныя як бы, юрыдычныя статусы ў выглядзе дзяржаўнай мовы. Ну, тут галоўнае нават як бы, не гэта. Як бы, ніхто ніколі няма ніводнай краіны, дзе караюць за выкарыстанне не той мовы. Гэта абсурд. Тут гаворка ідзе пра статуснасць, пра яе як бы, сімвалічную каштоўнасць. І тады як бы, мова як бы, пачынае функцыянаваць як уніфікаваны сродак зносін. Ніколі мова не супадае з межамі краіны. Ніколі яна як бы, не існуе сама па сабе. Яна як бы, знікае ўсё. Межы краіны, калі мы ўжо закранулі гэтыя межы краіны, маецца на ўвазе як бы, краіна, ну, зноў-такі, ў сучасным як бы, разуменні, а ў сучасным разуменні як бы, ну, амаль што ўсе краіны нацыянальныя. Хаця як бы, ну, вот, як бы, спецыялісты таксама кажуць, што гэта як бы, той тып краіны, які адыходзіць. Як бы, нацыянальныя краіны як бы, перастаюць існаваць, як бы, капітал як бы, знаходзіцца за межамі краіны. Сама краіна таксама перастае кантраляваць тыя працэсы, якія адбываюцца і так далей. Межы краіны. Межы краіны як бы, таксама не абавязкова як бы, супадаюць з межамі яе культуры. І межы краіны як бы, тым больш як бы, не супадаюць з межамі вось, гэтай як бы, уяўленай супольнасці. Гэта крыху розныя рэчы. Таму вось, в мінулым годзе у нас таксама была сустрэча, я казаў, там была як бы, тэма выступу межы памежжам называлась. Межы памежжа, я там просто як бы, спрабаваў разабрацца, што такое мяжа, што такое памежжа, бо мы як бы, ну, в прынцыпе, як бы, неправільна яго разумеем, і у нас як бы, вялікая блатаніна з гэтым як бы, памежжам. Вось. Гаворка ідзе пра межы перадусім культурныя. І гаворачы вось, пра гэтую уяўленую супольнасць, апроч таго, што я разумею, што гэта як бы, ну, вельмі абстрактна ўсё, да, што як это мы можам уніфікаваць як бы, наша ўяўленне, і хто гэта будзе рабіць, і як гэта ніхто не будзе рабіць, это ніяк нельга зрабіць. Як бы, ну, няма людзей, якія маглі б вось, сказаць, што вот мы вот тут вот у нас так, вот тут вот у нас так. Мы можам як бы, абменьвацца думкамі, як бы, можа адбывацца як бы, дыскусія публічная, але ўсё адно як бы, канчатковы вынік гэта будзе як бы, супольныя намаганні, які прылічыць немажліва. І так, я згубіў уже думку. Перад гэтым я пра што казаў? Межы краіны. Угу. Да. Вось. Ну, вот як бы тэзісна гэта так все выглядае. Далей у меня было там заявлена, да, я хацеў просто праілюстраваць, вось, якія супольнасці ўзнікалі на тэрыторыі Беларусі. Гэта таксама літаральна як бы, там, у двух словах і вельмі тэзісна. Ввогуле, як бы, может быть, пытанні якія-небудзь цяпер ёсць, бо паколькі гэта размова, а не лекцыя, то вы можете пытанні задаваць цяпер, як бы, нейкія удакладняючы, калі ласка. Можна, калі ласка, приклад такої національної культури, яка не потребує аргументації, як ви казали. Реально. У сенсі каштовності? Каштовності мова не потребує каштовності. Вы сказали о том, что национальная культура, она має место быть, коли она не потребує внутренней аргументации той супольності, якої вона існує. Так, если я все докладно. правильно разумел. Национальная, да, вот приклад на нашей планете такой. Где завгодно, как бы, любая национальная культура. Польская, давайте вот ближей за все у нас польская, как бы, российская у нас тут праз межу, как бы, литовская. Такие, как бы, каштовности национальной культуры. Национальная культура – это такая культура, базовые каштовности якой не потребуют додатковой аргументации сярод чальцов этой культуры. Вот так. Ну, мова,
пэўныя гістарычныя факты з гісторыі. Такія каштоўнасці базавыя я не ведаю, як... Што? Што? Пушкін. Не, я хачу як бы маральныя нейкія каштоўнасці. Ну мы тады з Таняй казалі там доблесці і цноты. Доблесці і цноты. То бок, вось гэта як бы, ну, пэўная як бы каштоўнасці, набор каштоўнасцяў базавых, з якіх складаецца, як бы, у нас, напрыклад, як бы, ну, у базавую каштоўнасць уваходзіць не забій, да, хрысціянская каштоўнасць. Адна з базавых каштоўнасцей. У нас як бы уваходзіць як бы такая каштоўнасць. Ну, я, дарэчы, там павыпісываў і спрабую як бы вось, я называю гэта дамінантамі, да, гэта тыя дамінанты, якія вось гэтую культуру трымаюць. Апроч межаў культуры, там, дзе яна канчаецца, гэта ўжо не наша, што нам нельга забіваць у нашай культуры. У нас як бы у нашай культуры як бы не забій. Гэта каштоўнасць. То ёсць яшчэ дамінанты, якія як бы трымаюць гэта ўсё. Дык вось як бы, ну, вось гаворка якраз пра гэтыя базавыя каштоўнасці. Мова заўсёды як бы з'яўляецца такой базавай каштоўнасцю ў любой культуры. І скажам, як бы, ну, паляку як бы не трэба даводзіць каштоўнасць польскай мовы. Літоўцу не трэба даводзіць каштоўнасць літоўскай мовы. Літоўцу не трэба даводзіць каштоўнасць, скажам, іхніх там гэтых літоўскіх князёў, існавання Вялікага княства Літоўскага і гэтак далей. Вось я гэта маю на ўвазе. Ну, ці я патлумачыў. Альбо як бы расейцы таксама, у іх таксама ёсць свае пэўныя як бы базавыя каштоўнасці, якія ўнутры як бы расійскай культуры, ну, не варта як бы даводзіць адзін адному іх як бы вартасць. Прымаеце? Добра. Яшчэ. Вы сказали, что назвали одну из базовых каштоўнасць, не забили белорусской культуры. А что бы еще назвали? А что бы вы назвали? Вот давайте. Я сдивилась, что вы именно эту каштоўнасць назвали, потому что она не артикулируется, ну, только это такая христианская абсолютная каштоўнасць, я думаю, сусветная. Я сдивилась, что вы улучшили именно это белорусское. Ну, что, а что, я тое, что прасцей, дык я і то і ляпну. Ну, бо з гэтым же ніхто не будзе спрачацца, правильно? Я спрабаваў як бы выпісаць, я, можа, як бы тады пераскокваю, но я магу пераскачыць, як бы не страшна. Я спрабаваў як бы вось гэтай так званай дамінанты як бы беларускай культуры, якія б, скажем, на маю думку, маглі бы быць тым, што з чым як бы супольнасць магла бы як бы пагадзіцца і тое, што магло бы быць вось гэтым уніфікаваным як бы уяўленнем. Зараз я знайду. І гэта якраз вось, на мою думку, як бы такія вельмі важныя базавыя каштоўнасці. Ну да. Вось у дадзеным выпадку вось гэтыя дамінанты, якія запісаў, я тады, можа быць, як бы вот я адкрыў, як бы буду іх трымаць. Я тады яшчэ паспрабую вось паглыбіцца як бы такі як бы вельмі этот слізкі дыскурс. Гэта паспрабую як бы гэту сітуацыю на Беларусі сённяшнюю як бы апісаць і зноў такі як бы вярнуцца да пачатку размовы. Вось у чым як бы я бачу праблему. Што я з аднаго боку як бы я думаю, не мне падаецца, я думаю так, што на Беларусі як бы існуюць адначасова две розныя культурныя мадэлі. Адна мадэль гэта як бы беларуская мадэль, якая пабудавана па прынцыпу пераемнасці, якая як бы непарыўна з'яўляецца як бы вынікам непарыўнага працэса, які адбываўся на тэрыторыі Беларусі, пачынаючы з незапамятных времён, як это кажуць, таму што як бы ну нацыя вось яна таксама як бы па вызначэнню Андерсона, нацыя як бы насуперак усім гістарычным фактам яна не мае пачатку. Яе канец як бы губляецца у гэтай як бы спрадвечнасці. Дык вось як бы адна мадэль гэта такая беларуская, як бы, а другая мадэль это вот як бы там постсавецкая, то што называецца. І гэта такі як бы дзіўны мікс савецкай ідэалогіі, расійскай ідэалогіі, прычым як бы расійская там будзе як бы і найноўшая такая як бы неоімперская і тое, што было ў 19 стагоддзі, як бы паўночна-заходні край. І беларускасць там таксама прысутнічае, пэўныя як бы выбраныя фрагменты як бы з гэтай беларускай культуры. І гэта такі як бы мікс, які, на мою думку, як бы якраз непрывабны,
ён як бы эклектычны. Ён не прывабны, таму што ён эклектычны. Ён неустойлівы, не жыццяздольны, а значыцца, ён як бы не канкурэнтна здольны, і ён як бы ён як бы ён неустойлівы. То бок перад знешняй пагрозай, перад знешнімі выклікамі ён як бы на 3-15 як бы пачынае як бы развальвацца на розныя хімерычныя ідэнтычнасці, такія як там русский мир, праваславие такая есть нацыянальнасць цяпер, там і гэтак далей, вось гэта вот то, што называе, і яны таксама як бы пазіцыянуюцца як беларусы, альбо часцей як бы тоже беларусы. Так вось як бы, вот я прапаную беларусы і тоже беларусы. І паколькі як бы і ты беларусы, і ты прэтэндуюць як бы на тое, што гэта ўсё прадстаўнікі беларускай культуры, то як бы узнікае, што у нас як бы два абсалютна розных уяўлення ў краіне, две культурных мадэлі, две візіі будучыні, две гісторыі у нас, две мовы, і гэта як бы супярэчыць абсалютна ўсяму, пра што кажуць гэтыя навукоўцы. А з другого боку, што ёсць як бы вот гэта беларуская супольнасць, унутры якой таксама як бы няма дамоўленасці. Бо дамоўленасці няма таму, што, па-першае, як бы існаванне ў гэтым як бы размытым культурніцкім полі, дзе існуе як бы мноства розных як бы ідэнтыфікацый, як бы, дзе як бы няма як бы прадуманай сістэмы, як бы вот тое, што казаў там, моўная палітыка, як бы адукацыя, як бы і гэтак далей. І зноў-такі як бы я не ведаю, можа быць гэта як бы альбо гэта наша недаспеласць, і мы сапраўды як бы яшчэ як бы не з'яўляемся нацыяй, бо нават гэтая беларуская частка яна не можа як бы ўнутры сябе дамовіцца. Хаця я вось вот тое, што я зараз як бы чытаю, як бы ў сціслым выглядзе чытаў на гэтай канферэнцыі беларусістаў у Коўні. Там было чалавек 15, і адразу пасля гэтага дзяўчына кажа: «Дык а што за абсурд такі? Вот мы тут сядзім, як бы ўсе людзі беларускай культуры, прадстаўнікі. Пра што нам дамаўляцца?» Ну, я кажу, ну, ды выдатна, калі нам няма пра што. І тут пачалося. Тут выскачыў з банку. Я адмяняю тэму сваю наступную, ён павінен быў наступным як бы выступаць. І ён все перакрэсліў, і як бы ён сказаў, што як бы неправільная пастаноўка пытання, што нацыя гэта ўсё, што ў межах Беларусі. І ўся гэта як бы множнасць ідэнтычнасцяў, гэта ўсё як бы стварае як бы сучасную беларускую нацыю. І вось гэта як бы адкрытае пытанне, адно з найбольш важных. Да? Што мы лічым гэтай нацыяй? Да? Ці мы лічым уяўленую супольнасць, там, дзе нейкія базавыя каштоўнасці супадаюць, уяўленне пра саміх сабе супадае, то бок мы, от которые сидзім, і у кожнага будзе як бы сваё бачанне, альбо мы ў межах краіны як бы ўсе гэтыя абсалютна супярэчлівыя і часам варожыя да існавання як бы самой беларускасці як бы канструкцыі, мы таксама як бы лічым як бы беларускай культуры, што на мою думку абсалютна абсурдна. Гэта першае. Другое як бы стал Андрей Мельнікаў і кажа. Бо у меня тут як бы з пункту адзін як бы такі пункт, што вот такая традыцыя справядлівасці. Што для беларускай культуры як бы справядлівасць гэта такая катэгорыя, якая пачынаючы ад Вялікага княства Літоўскага рэалізоўвалася, ажыццяўлялася ў выглядзе законатворчасці. Што як бы і в прынцыпе як бы Вялікае княства Літоўска праводзіла тое, што зараз называецца справядлівую палітыку. І тут Андрей Мельнікаў кажа: «Дык вы што, без Бога? Вы што, за Бога будете вырашаць, што справядліва, а што не? Это же фашызм». То бок вось як бы я думаю, што насамрэч як бы так яно і ёсць, таму як бы я вось як бы падымаю гэта пытанне. Дык вось як бы наконт гэтых дамінантаў альбо каштоўнасцяў. Першае, як бы я не ведаю, ці гэта каштоўнасць, но гэта адназначна дамінанта, і гэта гістарычная пераемнасць. Любая культура не паўстае з нічога. Вось яна не можа як бы паўстаць на голым месцы. Яна як бы паўстае вось тых пракаветных часоў, аднекуль з цемры, яна як бы паступова развіваецца, набірае, убірае ў сабе папярэднікаў, адмаўляе іх, робіць наступны крок, і такім чынам як бы гэтая культура, яна не можа, вот, мы не можам сканструяваць культуру як бы апрыёры просто, таму што культура гэта заўсёды
назапашвання ведаў, зноў-такі і перадача гэтых ведаў, абсалютна розных. Гэта як бы гэта не скажем, гэта не ну вот у жывёлаў, што там у іх інстынкты, да? Не інстынкт, культура гэта не інстынкт, гэта тое, што як бы назапашваецца і перадаецца як бы ад пакалення у пакаленне. Таму як бы вось на першае месца я ставлю гістарычную пераемнасць. З гэтага вынікае, што ўсё, што адбывалася на тэрыторыі Беларусі, і ўсё, што ўскосна з'яўляецца як бы нашымі продкамі, і ўсё, што тут думалася, як бы рабілася, это ўсё як бы беларуская культура. Хаця нацыі беларускай не было. І назва Беларусь пад вялікім пытаннем. Прынамсі, як бы мне ўсё, што пішацца наконт таго, што гэта як бы там вельмі даўно, ну, гэта не пераканаўчае. Ну і зрэшты, это абсалютна не важна. Это не праблема назв. Праблема, не праблема, а значит, як бы галоўнае тое, што ўсё, што адбывалася на тэрыторыі Беларусі, яно ў канчатковым выглядзе і стварыла беларускую культуру. З гэтым ёсць згода, ці тут будзем зараз таксама спрачацца да хрипаты. Сейчас я не хочу, но тут одразу як принцип, ну, як здається, ну, приймаємо і добре, ну, все добре. Але коли ми почнемо разглядать особные периоды, то одразу узникнет а советская культура. То же самое, да, то же самое, подарок Лобачевской то же самое сказал. И все далее, ну, как бы, и главее, и далее, то же самое сказал. Коли вероятность, то ты это Не, главее-то прости. Вот все, что вы видите, вот чему все прости до советской традиции. Потому что как бы глубее там как бы змены отбывались, эволюции. Аж ну до инкорпорации в склад Российской империи. И там абсолютно ясно, что они нас инкорпоровали, и это как бы, ну, агрессивный акт. С Великой Кастрической революцией, захопом улада большевиками на белорусском съезде, так само все ясно. И они пришли, разгнали как бы, всех этих депутатов, шматликих, демократичных, не только белорусов. Там разные партии, российские были, габрейские. Они всех разогнали, взяли уладу в свои руки, у нас началась советская улада. Тут так само ясно, что тут как бы захоп улады это не наш. Но позднее они почали как бы, тут так само, что супольность, уявляя себе с уликом того, что отбывается вокруг, и белорусская супольность, она как бы начинает увеличивать этот факт присутности большевиков, куда она никуда не денется, она так само как бы советизуется. З іншого боку, что факт наявности вот этой супольности как бы, с уніфікаваним уявленням, і він приймається під увагу на окупаційний улад. І большевики мусять з цим лічитися. І вони лічаться. І вирішають там уже, якби, що от ви до 22-го року у вас буде Белкульт, потім ми його розгонимо, а к 30-м годам ми вас всіх, ребята, понищим. І ведаєте, що все одно вас не буде, бо ми збиваємося в одну советскую власть. Вот, так что тут как бы да, но, скажем, как бы, чему спадарня Лобачевская задавала питание? После войны, скажем, как бы, у этих советских институциях начала возникать как бы, осяродки белорусчины, справді люди робили вельми шмат, роблять шмат. Ясно, что это складало питание. Но, но тем не меньше, вот, когда мы это проговариваем, то это значно легче, чому на это не звертаємо увагу. Таким чином, історична переємність, на мою думку, это вельми важно. Можно апропо, коротенько? Вот то, что эта принадлежность, в советский период, принадлежность, безумовно, белорусской культуры, подтверждает простой факт. Белорусское дрочение 90-х годов. Яно ж на чимсь конкурувалось. Значит, яно. И вот приходит на тему. Ну, да, в принципе, да, конечно. Не, ну... Ну, добре, а що тоді робити, а що робити з репресіями? Це ж так само советська практика. На жаль, так. Ну, наша культура не однородная, наша разностайная. С плюсами. Репрессия – это не культура, это антикультура. Ну, Читайте. Это любая... Ну, культура убийства. Разве может быть культура убийства? Конечно, нет. Потому что... Ну, свиноферма. Это такая форма культуры. Это мы такие тут сидим с нашими этими каштовностями, ах, убийство. Это техника, А это сейчас не культура. пацаны нормальные Это играют. технологии, это не культура, не надо доверять. Еще в советской школе учили, что
культура это достижение материальное и Ну вот духовное достижение. Да. А Вот убийство это советское не забыть. достижение. Добре, Все самое далі. лучшее это наше, а все самое кепское это нет. Далі. Далі якби, Якби, не этничный. История репрессий, но Так, это давайте, слухайте, от ви, культура. я не супроць дискусії, тільки давайте якби тоді альбо заявимо їх, альбо якби я буду говорити поки що. Альбо там ви якби задаєте питання, чи скажете ремарку, об'явивши. Так, другое, що мені так само здається якби актуальним, ось гэта якраз ось підпадає під процес якби бесперапыннага уяўлення, да? Што беларуская якби культурная модель паўстала як модель этнічная. Ввогуле, як она паўстала, вот я так и не дошел до этого, и, видать, уже не дойду. А может быть, якби варто дайсці? Давайте. Ну. Там я просто, там по пунктах была заявка у анонсе до лекции, но я не памятаю, там все пункты, и это не важно. Я их написал, бы мне попросили что-нибудь написать, мне так простей было пунктами отстреляться, чем думать. Короче, вот якби есть Беларусь. Тут якби Российская Федерация, тут Польша. Не. И это самое. И тут якби живуть якби балти, да? Ось недзе так приблизно. Так може бути. Живуть якби славяне, ось так от. Приблизно так само. Тут яшчэ недзе габрэі живуть, татары, там староверы живуть, якби. Ось гэта так все выглядае. Тут якби Польща, тут якби Московія. Российская імперія вже на той момент. Якби, і што паўстае, яка якби уяўленая супольнасць паўстае якби на Беларусі? Польская. На Беларусі паўстае якби польская нацыя. У тым ліку на Беларусі. Вось без удзелу беларускіх земель, без Міцкевіча, якби, без філаматаў філарэтаў, які этнічна, філаматы і філарэты, там, калі я не памыляюся, здаецца, там 127 альбо 119, чамусь у меня такія лічбы філаматаў. Ну, гэта не важна. Што? А? О, прывітанне. Філаматаў менш, філарэтаў. Да, філарэтаў. Дык вось, з гэтых, вось, скажем, крыху больш за 100. Вось з гэтых крыху больш за 100, там типа 106 чалавек, гэта выхадцы з тэрыторыі Беларусі. І там астатніх там 7 чалавек, гэта літоўцы, выхадцы з тэрыторыі Літвы, і яшчэ там 3 палякі. Гэта якби, вось, ну, філаматы і філарэты, якби, добра, філарэты, гэта філарэты. Яны все навучаліся на Беларусі, у гэтых там, у брацкіх школках, там, пры кляштарах, і гэтак далей, і гэтак далей. І яны валодалі, і хутчэй за ўсё гаварылі па-беларуску дома, но яны ўжо сябе лічылі палякамі. Вось, якби, так паўставала якби, польская нацыя, тым ліку на тэрыторыі Беларусі. Уже не кажучы пра тое, што без Міцкевіча, без этой польскай якби, нацыянальнай мадэлі цяперашняй, проста не было б. Ну, проста б не было б. Так што, якби, і першая вось гэтая мадэль польскай нацыі, яна палітычная. Там якби палякам якби з'яўляецца, вось гэта якби маладая польская паўстаючая нацыя, это пачатак 19 стагоддзя. Палякам з'яўляецца вот кожны грамадзянін вось гэта якби агромнай тэрыторыі да Украіны. Пры гэтым яны яшчэ якби проста якби не даспела гэтае уяўленне пра сябе як пра нейкую іншую супольнасць на этнічнай базе, напрыклад, альбо тэрытарыяльнай. Хаця у Міцкевіча якби «О Літва, ойчызна моя», да, якби пачынаецца з гэтага якби праграмны твор польскай літаратуры «О Літва». Але яны ся лічаць палякам. А пазней якби і гэта вот, Светлана, вы мне, можа, падказваеце, в 27-м годзе іх не, у якім годзе разагналі філаматаў філарэтаў? Ну, перад паўстаннем 31-го года. Это адбылося перад паўстаннем. У 31-м годзе, якби, 31-м годзе закрылі Віленскі універсітэт, з 32-м. Другім, бачыце, на год памыліўся. А ў 27-м годзе ў Тарту ўзнікае першая польская карпарацыя студэнтаў. Вось, ну, традыцыя гэтых студэнцкіх карпарацый, які вельмі шмат якби зрабілі ввогуле якби для фармавання гэтых нацыянальных культураў па ўсёй па паўночнай Европе. Прыдумалі гэта немцы,
студэнцкая карпорацыя са сваім кодэксам, са сваёй як бы, матываванасцю, як бы, з культам ведаў, з кодэксам гонару і неабходнасцю гэты гонар адстойваць. Дык вось першая польская студэнцкая карпорацыя з'явілася ў Тарту ў 1827 годзе, і з'явілася яна зноў-такі з выхадцаў з тэрыторыі Беларусі перадусім. І называлася яна ўжо як бы канвент Палонія. То бок выхадцы, там былі выхадцы з Беларусі, выхадцы з Украіны, выхадцы з Польшчы. Яны гэта ўсё падкрэслівалі. Яны гэта звярталі на гэту увагу, на шматнацыянальнасць. У іх там у герб гэтай канвента Палонія там три лініі, три фарбы, три стужкі, три фарбы. Ну, любая карпорацыя мае три фарбы. Так вот у гэтых былі три фарбы, расшифроўваліся так, як чырвоны, алізарынавы гэта Польшча, блакітны гэта Літва і белы гэта Украіна. І прымаліся як бы прадстаўнікі ўсіх як бы гэтых трох этнасаў, і ўсе яны ўжо лічыліся палякамі. Так што тут вот як бы не ведаю, можам таксама спрачацца, но на Беларусі як бы паўстала польская нацыя, а не беларуская. Вось пра наканаванасць. Паўстала нацыя палітычная. Яна пазней, як бы польская гэта нацыянальная мадэль, яна уявілася і перафарматавалася як бы ўжо ў 20 стагоддзі. І цяпер яна больш этнічная. Ну, перадусім яна этнічная, а не палітычная, якая была тут. А тут вось гэты пачатак як бы ён як бы іншы. Вось паўстае як бы это. Далей што тут адбываецца? Далей як бы на гэтым польскім культурным полі з'яўляецца вось гэта як бы лакальны патрыятызм, які выяўляецца ў літвінстве. Першая вось гэта ідэнтыфікацыя менавіта як бы беларуская этнічная, не польская, якая на гэтай тэрыторыі в агромнай колькасці прадстаўлена, як бы, ну, ўсё сялянства, як бы, а яно гаворыць як бы не па-польску, па-беларуску. Хаця зноў-такі гэта агромнае пытанне. Вот мы гаворым пра мову, як бы разумеем мову як бы ў цяперашнім разуменні, якая прапісана, мае там правілы. Ну не было правілаў, як бы жывая мова, як бы, ну як чуецца, так гаворыцца, як хацеш, так гаварыш. І гэта як бы все пераходны, Карскі кажа, што беларуская мова, яна беларусы на размове з палякамі яны як бы пачынаюць як бы змяняць мову як бы на польскі лад, а ў размове з расійскімі яны мяняюць на расійскі. Яна як бы пластычная і дазваляе як бы вельмі проста мяняцца. Адзінае, што застаецца, гэта фанетыка, то бок вот гучанне трасянка. І першая як бы вот першая вось гэтая спроба уяўлення альбо як бы этнічнай ідэнтыфікацыі гэта літвінства. Гэта Сыракомля і Ірпінскі. З прозвішчам у мяне праблема. А можа хто падскажа мне? Ён сакратар Сыракомля як бы. Танечка, я рабіў майку з ягонай цытаты. Ох, панове, не ад гармоніі, не ад гладкасці формы гармонія залежыць? Не, не чашот. Ну, чашот, як бы, в прынцыпе, ён, да, таксама з гэтай тусовкі. Ну, адзін хлопец, карацей, да. Хто? Не, Рыпінскі. Каратынскі. Вінцэнт Каратынскі. Літвінства, як бы. То бок яшчэ як бы няма беларусаў, як бы, ёсць літвінства. Літвінства разглядаецца як частка, як бы, такі малодшыя браты польскай культуры. Як бы не расійская, як бы, вось не это самае, не а менавіта малодшыя браты польскай культуры. І гэта, ў прынцыпе, як бы, і яно пачынае, як бы, гэты тренд, як бы, застаецца, і, як бы, першыя гэтыя бацькі-заснавальнікі ўжо не менавіта беларускай культуры, да, які назвалі Беларусь. А Беларусь з'явілася як бы пад уплывам, безумоўна, расійскім. Ну, бо не магла існаваць тут ніякая ні Літва, ні літвінскасць, як бы, а беларускасць яшчэ магла пракаціць. Зноў-такі з'явіліся як бы даследаванні навуковыя, і расійскія навукоўцы уводзілі гэты тэрмін і казалі пра існаванне, да, беларускага наречия. І тут як бы ўзнікае, як бы, вось гэта вот як нацыя падстройваецца пад абставін. Ну, вот не атрымалось бы тут літвінства пры ўсёй этой эфектнасці, як бы, назвы.
А беларускасць пракаціла бы. І ўжо Бахушевіч, ён уже гаворыць як бы пра беларусаў. Ну, Бахушевіч сам паляк. І вот як чалавек, прадстаўнік польскай культуры, вот як ён можа уяўляць гэтую культуру беларускую. Ясна, што ён як бы звысака на яе глядзіць. Ясна, што мажліва са спачуваннем, мажліва ён як бы шчыра як бы суперажывае гэтаму беларусу. Ён яго вымалёўвае такім, якім бачыць як бы са сваёй як бы вышыні. Ён бачыць яго як бы дурным, як бот, хітрым, як варона, забітым, занедбаным. Гэта традыцыя як бы працягваецца ажно там да нашай нівы. Вось гэта як бы нешчасныя беларусы і уяўленне такое як бы паўстае як бы нешчасныя беларусы. І з гэтым як бы ніхто не хоча ідэнтыфікавацца. Плюс як бы гэтая тутэйшасць это асобная тэма. Ось я по гэтай самай, да, по гэтых пунктах, да, які там, я не памятаю ўсіх, но, в принципе, гэта можа быць як бы не так важно, бо гэта было як бы патрэбна у першую чаргу просто для ілюстрацыі, што гэта як бы супольнасць, ну, мне здаецца, што вось гэта важна зразумець, што гэта супольнасць не з'яўляецца як бы чымсьці такім, вот, што як бы ему наканавана было паўстаць, яно паўстала, і цяпер як бы можна расслабіцца, і яно і так будзе. І будзе як бы такім, якім яно ёсць, і такім будзе заўсёды. І яно не будзе такім, якім ёсць, і можа не быць заўсёды. Гэта вельмі такая крохкая субстанцыя. То есть гэта як бы уяўленне як бы мяняецца, і ўсё пачынае высвятляцца. Больш за тое, што там як бы вось Андерсон даводзіць, як чалавека як бы перавесці ў іншую культуру. Чалавек як бы і групу людзей, і супольнасць можна з адной культуры перацягнуць у іншую. Дзеля гэтага іх трэба адарваць ад іх спадчыннай культуры. То бок як бы адарваўшы ад спадчыннай культуры, абрубіўшы гэтыя карані, гэтую гістарычную повесць, гэтая супольнасць, гэты чалавек, ён гатовы, каб яго перасадзіць на іншую глебу. Яму там ужо іншыя карані падставілі, іншую гістарычную памяць накінулі, і ён ужо прадстаўнік іншай культуры. І гэта адбываецца вельмі хутка. На працягу 20-го стагоддзя гэта як бы самаўяўленне таго, што як бы мы называем беларускай нацыяй, яно менялася як бы, ну, досыць перыядычна і часта, у залежнасці як бы ад геапалітычных перадусім раскладаў. Ну, гэтая гісторыя паўстання. І таксама вось тое, што як бы з гэтымі палякамі, што як бы абсалютна як бы, ну, не абавязкова, што тут як бы беларуская нацыя павінна была паўстаць. Вот пачала паўставаць Польска. І каб не Расійская імперія, а Рэч Паспалітая яшчэ як бы захоўвалася, каб яны перамагнулі якіх-небудзь паўстанні, то нармальна бы як бы далей фармавалася гэта як бы польская мадэль палітычная. Мы бы зараз сидзелі, гаварылі па-польску, і што-небудзь такое як бы там вот впілі з этих як бы з Беларусі. Ведаючы, што у нас польская культура, вартасць якой як бы, вот, як я казаў, што як бы сябрам той самай супольнасці як бы заводзіць. Дарэчы, апроч як бы польскай культуры, паўстання гэтай польскай нацыі, вось тут я не ведаю таксама, як бы ці пагадзіцеся, што на Беларусі паўстала яшчэ як бы сучасная мадэрная габрэйская нацыя, менавіта як нацыя, не як этнас, не як культурная традыцыя, у тым ліку на тэрыторыі Беларусі. Так што як бы вось у гэтых этнагенезах мне працяражвае пункт. З Беларусі, да, наш аніўскі перыяд, гэта ў прынцыпе, вось гэта як бы упершыню выкрысталізоўваецца як бы бачанне як бы беларусамі саміх сабе. Там уже як бы не толькі удзельнічаюць як бы прадстаўнікі польскай культуры, хаця мы ведаем, што і Купала як бы ён як бы каталік і пачынаў пісаць па-польску. І шмат хто, але там вот паўстае гэта бачанне саміх сабе. Таму як бы, ну, в прынцыпе, за нейкі пункт адліка, як бы за нейкую як бы фіксацыю я выбраў гэты перыяд нашай міры. І далей як бы што ў нас адбываецца? У нас адбываецца то, што БССР, і гэта ўзнікае як бы адно ўяўленне. І другая частка гэта як бы тэрыторыя панскай Польшчы, заходняя Беларусь. Тут гэта як бы беларускія суполкі дзейнічаюць як бы падпольна, нелегальна, або легальна і змагаюцца з гэтымі палякамі. Там абсалютна іншае ўяўленне. Прычым яны ўяўляюць сабе як адно цэлае, як адну нацыю. Аднак уяўленне як бы пра вось гэту як бы супольнасць, як бы яно розніцца, яно безумоўна розніцца. Тут я думаю, што як бы нават даводзіць гэта не так. Безумоўна, яно будзе розніцца. І другая сусветная вайна. Вось гэта таксама такі важны пункт, бо грамадзянская вайна 20-х
на мою думку, не была громадянской войной белорусов. Это была громадянская война. И на вот это не совсем громадянская война, это в принципе вось вытурали этих поляков, тутейших мясцовых вытурали туды в Польшу дали. И белорусы тут удзельнічалі фрагментарно, там мы ведаем, там выглядзе этой информации Балаховича, але гэта не наша война. А вот другая сусветная оккупация немецкая, вось там уже можно казать про нечто подобное до громадянской войны паміж белорусами. Вось там белорусская вось эта супольнасць, она подзяляецца выразна подзяляецца на два варагуючых бакі. Один гэта які выступае на советском боку, партизаны, другие это коллаборанты, наставники и так далее, и так далее. И тут отбывается уже подел. И одна частка позднее, выезжая в эмиграцию, у нас з'являється белорусская эмиграция со своим властным уявлением, что такое Беларусь. То есть починається, з одного боку починається це дроблення, а з іншого боку у гэтага экспозиту так само, бо ж гэта традиция непарыўная, якая ідзе там ад нашай нівы, она все ж таки оказалась на миграции. В Беларуси не была физически знищена. И то, что после войны, 60-е годы, 90-е годы, вы сказали, отражение, весь час это уявление про себе меняется. Тому треба просто принять до уваги и звернуть увагу на то, что это не нечто стабильное, это то, что подлягает зменам и может просто при несприятных умовах рассыпаться. И тогда я вертаюсь до пункту, до доминант. Знову таки, это моя приватная думка, и со мной не погоджаться. Вось паўстанне, самый початок этой белорусской нации, коли она уже называется Беларусь, или уже она названа Беларусь, не Литвин, с Литвинами там больше вода. Вот белорусы это уже этничная нация. И она выразна этничная, мається на увазі тільки люди певного походження, білоруси, які говорять на білоруській мові, це селяни. Вона етнічна, і вона соціальна, вельми докладно окреслена. З якогось часу минуло шмат, з цього моменту вельми шмат часу минуло, і вона вже не етнічна. Вже білоруська нація давно перестала бути етнічною. І це так само треба брати під увагу. У сенсі этого уявления про себе, что белорусская нация теперь она не этнична. Есть титульная нация, так званая, белорусы, які дали назву, есть белорусская мова, яка повинна мати некий статус. Але сама нация не з'являється этничной. Больше того, что покольки она не этнична, коли мы приймаємо тезу о історичній пераемности, то разом з цією тезою історичної пераемности у доробок або у бекграунд білоруської культури треба залучати і польськомовну культуру, яка існувала в Білорусі протягом 19-го і раніше століття, габрейську культуру, яка існувала там в середньовіччя, ну і такі вже менш, може бути, впливові, але так само важні, хотя бы потому, что это створяет разностайность и богатство. Это татары, староверы, кто там у нас еще? Кальвинисты. Да. Вот так само. Хотя вот у меня это религийный пункт, у меня далеко еще. Так что вот это мне сам дается вельми важно. И то, что я лечу доминант. Это то, что в неким сенсе нас отруднило, и то, что в неким сенсе створила белорусскую культуру такой, яка вона є зараз. Далі вот у меня это толерантность затягана. Но я толерантность сприймаю, трактую. Скажем, я хочу звернути увагу на толерантність не як з'яву характеру. Да? І тут я, до речі, вельми сумніваюся, що у нас у характері генетично закладена ця толерантність. Тут у мене великі сумніви. Я цю толерантність виводжу з іншого почуття, от якраз цієї коштовності, яка, мені здається, вона на протягу довгого історичного періоду вона мала місце. Це ось справедливість, почуття справедливості.
пачуццё справядлівасці, якое рэалізуецца ў выглядзе законатворчасці. Гэта як бы, ну, пачынаючы ад статусу Великого княства Літоўскага, дзе ўсё вельмі дакладна і вельмі справядліва, максімальна справядліва, наколькі гэта мажліва для тагачаснага грамадства ўсё распісана, што той мае такія правы, а гэта як бы такі не мае, а гэта павінен так. Вось гэта мне здаецца, што гэта як бы такая важная таксама дамінанта беларускай культуры. Вот на гэта, як бы сказаў Андрей Мельніков, што пачакайце, якая справядлівасць без Бога. Вы что, люди будут судить сами себе, этого не бывает. На что Бабко ему сказал: вот видишь, вот ты православный, вот это вот московский твои. Потым, якби, до речі, ну, вот этот спіс, ён не рейтинговый. Тобто, якби, безумовно, для меня ось эта пераемность на першее место, а все остальное тут, якби, може бути, якби, по-розному стоять. Ось ще такий момент, як тутейшість. Тутейшість, якби, на мою думку, вона, якби, вона в певний момент історичний, вона створила проблему. Тобто, тоді, коли треба, якби, уявлятися супольністю і визначатися, і вибиратися, то, якби, ну, ось цей матеріал, з якого повинна була повстати ця супольність, він тупив і казав, що ми тутейші. Но тутейшість – це, якби, така так сама риса, і це, якби, культурна відмінність, яка, на мою думку, виникає, має вельми глибокі корені, яка зв'язана, на мою думку, з способом колонізації білоруських земель славянськими племенами. Тобто, що колонізація відбувалася не фронтально, а колонізація відбувалася, якби, по реках. Тобто, якби, ось, вони проходили, як сквозь масло, просвітли, якби, балтські племена, заселяли реки, і у виніку отримлювалася, якби, ось така, якби, перемішана, якби, этничная простора. И что? Из этого вытекает, что простора раздроблена. Что вот тут я, а там уже я. И что, якби, знову таки, простора леса, якби, лесная простора, но про это пишут и говорят наши этнокосмологи, что простора леса, она, якби, створяє, якби, по-перше, іншу просторовую сприяття, іншу просторову преференцію. Простора у жихаров леса, а ми жихари леса, закриті. У нас нема деляфляту. В білоруській мові відсутнічують позитивні слова з позитивної коннотації, які, якби, характеризують простору. У нас простора нейтральна. У російській мові це вельми шмат слов. Це роздолье, ши, ну там вельми шмат слов. Там, якби, простора – це якісна позитивна категорія. У нас простора – це просто простора. Больше за то, вот эта закрытость простора. Вот что за это вытекает? Что простора закрыта, и нема отлежности, нема масштабу, и нема категорий таких максимальных, как правда, неправда. Нема правда, неправда. Тобто, якби, ось гэта, якби, антитеза добро-зло. Так само этого нема. В паганской мифологии там, в принципе, вот добра абсолютного и абсолютного зла нема. Бо нема вже, якби, огромної землі, і нема огромного неба. Там ліс. Ви от в лісі, коли буваєте, там, якби, там все значно більш складно. І у білорусів про це Рабудович вже пише, їх правда кривда. Ну, там інша антитеза правди. Правда і кривда. А кривда, знову таки, етнокосмологи стверджують, що це правда, це, якби, скандинавська система. Ну, в принципі, правда – это правда, да, я принес из Скандинавии, что правда, в общем, такая прямая. И она прямая, как бы, просто линейная, и она зрозумела. А кривда – это поганская. Это, и кривизна в поганстве – это категория сакральная. Отсюда это курвы, и во всех поганских культурах кривизна – это сакрально понятно. Так ось кривизна має на увазі, що, якби, нема добра і зла. Все значно більш складно, що в цей момент це добре, а в наступний момент, не в свій час, це вже не добре, як у 12 місяців. Вони всі хороші в свій час. І це тутейшість, це, якби, утилізація простору, зацикленість на собі, так само, на своїм тим самим. На мою думку, що воно абсолютно не гіперболізовано, якби, не розписано, ось це, якби, якось. Мені здається, що це, якби, один так само з пунктів білоруської культури, що
тутэйшасць якраз вынікае з гэтых прэферэнцый прасторавых, што прастора закрытая, што як бы там далей этого свайго не глянеш. І гэта таксама як бы праблема для паўстання як бы нацыі. Мало таго, што як бы гэта тутэйшы замест ідэнтыфікацыі этнічнай. Так яшчэ вось Андерсон піша, што нацыя паўстае тады, калі як бы грамада пачынае мысліць гэтымі вялікімі тэрыторыямі. Вось калі яны ў стане у галаве уявіць сабе тэрыторыю сваёй краіны і свайго этого народа да межаў, тады як бы можа паўстаць нацыя. Тут пры гэтай як бы закрытай прасторы, пры лакуннасці уявіць гэта ўсё вельмі складана. Это іншы прасторавы прэферэнцыі, это ўжо катэгорыя дызайну. Наступнае гэта в канцы скажу як бы вот традыцыйная дэмакратычнасць. Вось весь гэты як бы беларуская традыцыя палітычная, пошукі як бы палітычных форм, актуалізацыі дадзенай супольнасці, і она заўсёды мела дэмакратычны характар. Ніколі не было экстрэмісцкіх рухаў, і зараз яна выразна дэмакратычная, падкрэслена дэмакратычная, і ў найноўшыя часы таксама экстрэмісцкіх рухаў не ўзнікала. І мне здаецца, што гэта як бы адметнасць, пра якую таксама як бы, што як бы экстрэмізм, вот то, што вы там малады чалавек пра вайну там пачаў гаварыць, это не наш абсалютна. Это просто як бы база беларускай традыцыі. І любые экстремистские гвалтоўныя з перабором гэтай самай палітычнай формы, гэта як бы не наша. Ну, яно і не ўзнікае у нас. І гэта, як бы, дарэчы, вельмі добры як бы, аргумент у размовах з замежнікамі быў для еўрапейцаў сучасных. Як толькі слова прагучыць нацыянальна, то это все, это национализм, национализм. Как бы, тут, да, это приятно говорить, да, что не было, нават падчас оккупации свядомых национал-социалистов адзінкі, причем там вся эмиграция, все это, нават тых, хто з немцамі супрацоўнічаў, все их позбегали, это кінчыцца такі. Нават падчас оккупации не разрослося ў таких памерах, як это было у наших суседзяў. Наступная гэта еўрапейскасць. Вот просто тут сама гэта беларуская культура і тое, з чаго ўзнікла беларуская культура, яно паўстала шмат у чым дзякуючы знаходжанню еўрапейскага культурным поле. Каб не гэта стагоддзе знаходжання ў еўрапейскім культурным поле, то, в принципе, тут цяжка знайсці некую адрозненне ад сучасных расійцаў. Все астатняе там супадае. І апошняе, таксама не ведаю, гэта не каштоўнасць абсалютна, но гэта, мне здаецца, такое адрозненне, гэта не рэлігійнасць. Альбо не рэлігійнасць кепскае слово. Відаць, гэта пластычная рэлігійнасць. Калі адбываецца гэта, як это называецца, калі з адной і другой пераходзіць прэзалітызм, калі прэзалітызм адбываецца на кожным кругу, ён адбываецца проста таму, што вот гэта спадабалася і вырашыў сюды перайсці. З гэтага ніхто не робіць патрэбна. Рэлігійная талерантнасць — это калі мы прымаем чужыя рэлігіі, акцэптуем. А прэзалітызм, калі я сам. Я сегодня православный, а завтра католик. А через 3 дня опять а послезавтра протестант. А потом еврей. Ну так. Это самое смешное, что осторожно закрытая вас не осудит. Да, или меня не наверное. Не хотелось, наверное. Хотя, тут на самом деле, конечно, осуждали. Осуждали, есть прыклады, особливо гэта, до речі, у стосунках християнско-габрейских, что это франкисты, які перейшли в католицизм, их громада просто выгнала. І был приклад, коли один з князёў литовских перейшов у иудаизм.
так само. І яго так само, ну, ясно, што он ужо князём як бы не можа. Князь. А ён кажу, ён паехаў в Европу вучыцца, сустрэўся там з раввінам з нейкім, перайшоў в иудаизм, вернуўся і быў ужо такім барадатым габрэем. Пра гэта піша Томаш Венслав. Вось гэта, як бы, мне здаецца, як бы, і апошняе, што, як бы, і тут просто гэта, як бы, ну, на паверхні лежит, это беларусоцентризм. Ну, беларусоцентризм это то, что мы, як бы, разглядаем Беларусь как бы центром сусвета. Ну, не тут, конечно, как бы, а, как сказать. А? 90, да. Да. Короче, мы, как бы, начинаем разглядать и разуметь сусвет, как бы, с места своего знаходства, с Беларуси. И давать акцент на тому, что отбывается вокруг нас, как бы, с пункта гледжания нас самих, а не представиться, как бы, чужими, как бы, визиями, чужими, как бы, дискурсами. Хотелось бы, как было так. На самой справе это американцы так, а мы более выявляем вопрос других. Худович, он разглядает белорусоцентризм, он тут так само, что белорусоцентризм это не значит, что мы это уже робим, это этого не писали. Ну, Так себе уявляемся. Можна просто розницю зауважити, порівнявши, наприклад, уявлення нас совєтськими білорусами і уявлення тут теперішнім, да? І тоді розниця зауважена, я на ёсті. Що ж? У меня питання, дискуссия може бути. У мене питання ось на конт повстання політичної нації нас тутейших, як поляків. Чим этот проект завершився для нас, з вашого глядача? Ну, коли так вот вельми докладно, то пазней з гэтых наших поляков політичних повстали, як би, починальники белорусской литературы. Хотя бы так. Нет, нет. Нет, это отказ. Хотя бы так. Это вот коли вельми конкретно, коли Апосродка, Давайте Апосродка. Апосродка, ну то побытовая культура, якая, скажем, так само ретранслюється, і тяжко сказати, ось, ну, тяжко сказати, що у нашій побутовій культурі, яка так само, якби, майже, якби, знищена совєтською культурою, але тяжко сказати, що у нашій побутовій культурі ось откуда взялося. От білоруська побутова культура, от на вёску поїдете, там нечто буде, якби, від культури ось этой польської, політичної. Там нечто будет от культуры габрейской, там нечто будет, якби, там, от российцев, нечто будет от белорусов, такое, там, Червовяковое высоходит. Архитектура. Я не ведаю, ну тут просто уже только что, что, якби, Мицкевич, скажем, народился на Беларуси и описал это белорусские реалии и фактуры. Ну, я написываю, якби, подкресленно описываю мясцовые реалии. И он, якби, зафиксовал это, якби, створил, якби, мастацкий помник этому побыту, этой, якби, культуры конца 18 столетия. И он, якби, там, воспел, якби, ну, слово воспел это сарматизм, мясцовый тутейший. Это, якби, ну, это же продукт, якби, польской уже культуры, а якби зарублен на белорусском материале. И он не мог больше изъявиться, потому что, там я вот про это писал, повторяться глупо, что сарматизм это, якби, подел, якби, 18 столетия, шляхта Речі Посполитої, вона вона завжди була юридично, якби, підкованою, завжди, якби, свободи, якби, на високому узровні були у Речі Посполитої, так звані, якби, шляхетські вольності. Це все було, якби. І тут, якби, во Франції, якби, відбувається вже, якби, освітництво, відбувається, якби, підготовка до революції, вольнодумство. Яны шмат у чым глядзелі на Рэч Паспалітую. Рэч Паспалітая была ў нейкім сэнсе мадэллю для французаў. Адбываецца, там яшчэ, якби, асабістыя сувязі, адбываецца, кантакты паміж магнатэры, перадусім, Рэч Паспалітай і французаў. Там напроставыя кантакты з гэтымі энцыклапедыстамі і рэвалюцыянерамі. І тут, якби, пачынае, якби, шляхта Рэчы Паспалітай, якби, французавацца, подпадать под французские уплывы, вельми моцно. И она уже перестает быть шляхтой, она становится аристократкой, уже не модно быть шляхтой. И она
становяться аристократи, яна переймає, переймання як відбувається. Спочатку переймається там стиль. Стиль погодженого, стиль вопитки, а пізніше вже ідеї. І вона починає по-іншому абсолютно пронатися, возникає шляхетський сарматський строй. І в конце 18 століття шляхта Речи Посполитой, она поделена на два таких великих лагеря. Один это космополиты, аристократы, космополиты, это прихильники освітництва Франции, які опранаються на французький манер, англосаксонський. І другі это консерваторы сармат, які опранаються сарматський строй, які не хочуть нічого міняти. Не хочеш нічого міняти, законсервувати все як есть. І сарматы в основном на Литве были, а космополиты в основном в Польше. Лидером сарматов был пани Кахан. И там пригожа такая история, что опошний посол у сарматским строем на опошнем сейме Речи Посполитой в Городне был пани Кахан. Что все остальные послы были в этих панталончиках и все. І тому що тут сарматизм протримався найдовжей на Литві, Міцкевич ведав, про що писав. І це ще було в пам'яті, це ще можна було помацати руками, можна було цих людей. Правий просто переписував фактуру. А для романтизму це було те, що треба. От це всі там наряди, шаблі і так далі. Потому что поляки не могли бы этого написать. У них этот сарматизм скончился там годов на 50 ранее, это уже не память. А это тут это был. Там, ну, той же самый Юлиуш Словацкий, так само с периферии, с усхода. Тут усходние земли Речи Посполитой, а менавіта Литва, но Украина тогда она уже была в складе Польши, что она как раз и з'явились в этой фактуре, в этой подмурке, в этом стилистичной границе, яка легла у основу польської моделі політичної нації. І ми повинні це так само відати, як було написано по-польськи. Про нас, про наші матеріали. І ці коштовності вельми важливі так само. Ось романтизм, він важливий для всієї Європи, бо романтизм створив нас. І тут це одно, а друге, що романтизм ввів категорію коштовності, такі речі, які ніколи коштовності не були. Це мистецтво, яке першиною починає самостійно функціонувати у часи романтизму. Це творця, автор, який робиться героєм. Ніколи не був героєм, він просто ремісник, він працював на замову. Тут він працює не за гроші, а тому що покликані. Він будуть цілі народи, кличе на ту саму там, закликає до революції, він допомагає комусь. І вони проживали своє життя Байрон. Байрон – це ікона романтизму, на його там рівнявся Міцкевич. І так склалося, що те ж саме життя прожив, і так само пан Юрган, Пушкін, так само, Лермонтов, вони всі, ось вони всі, там. Но, от різниця сьогодні цікава, що коли у традиції нашій, у особі Міцкевича, чужая свобода – это коштовность, то у российской традиции этого нема. Там не говорка про свободу, там декабристы, все, но там чужая свобода, это извините. Тут, да, как это, клеветникам России и так далее. И поскольку они в часы романтизма ни Лермонтов, ни Пушкин это не ввели, их великие поэты, то там просто у культуры это отсутствует. Но она тогда выводилась, уже позднее просто глупо было сказать про эту свободу. Оно отсутствует на базовом этом узоре. Вот но я уже там Филомат и Филареты, Швогли, вот, традиция, что это дало белорусской культуре? Это дало белорусской культуре отказность, почему отказности молодого человека перед краиной. Особистая отказность. Так само, может быть, это негативно, но традиция подпольных студентских товариств, это же чисто литовская з'ява. Такого нигде в свете не было. Они повсюду легально функционировали. А в России они просто не возникали, не зрозуміло чому. А тут тут вельми шмат, там, оприш Філомата, Філарету, ще такі повставали студентські товариства, типа дубльори.
А? Правянисты. Правянисты, а яшчэ вот я читал недавно, что як бы там утварили, ну, пробачьте мне с прозвищами проблемы. России хлопцы утварили фиктивное студэнцкае таварыства, каб таким чынам адмазаць Філамату Філарэту, каб у царскіх уладаў узнікла ўражанне, што тут паўсюдны такія таварыствы. И они там... Правянисты и были. Не. Это было... Не, ну я зараз не пригадаю. Нет, Филарет и Преминисты это одно и то же, они реально были. Не, они реально были. Это вовсе не с тусовки Філамату. Все остальные Філаматы стварали шматлікія таварыства. А гэта хлопцы стварылі самі. Ну, пробачьте, меня вылетело зараз. Як называлось товариство? И что за хлопцы, да, и где оно было? Но уголовная память. Вот, так что... Ну, якби добре зрозуміла тое, як гэта адбывалася калісьці. Ну, што давало гэта уяўленне, ну, там, романтызму. А ну, наше пытанне сёння, ну, калі не сказаць, што недабудаваная нацыя, то недоуяўленая адэкватна. Ну, з розным уяўленнем. Недоунификованная. Ну, недоуяўленая, уніфікавана. І тады вось што сёння, в прынцыпе, можа выступаць, ну, такі, ну, не ведаю, там, мае нейкі патэнцыял да стварэння такого уяўлення. Ці гэта мастакірства, аўтары, ці што? Не, ну зараз нема таких вот самых. Ранее романтизм скончился, автор уже не котируется. Есть кураторы. Мне здається, что зараз просто нема персоналей таких, які, скажем, могли бы нечто сказать, и их бы все почули. Про что? И про что? Про что? Ну про что ясно, что это телебачення, там мас-медіа, передусім телебачення. Но гэтым павінна дзяржава займацца. Это вось якраз такі в нейкім сэнсе гвалтоўныя, они не заходы, якія забяспечваюць бяспеку і устойлівасць культуры. Но гэта телебачення, ну я не ведаю, Facebook, это сродкі масавай інфармацыі. Но гэта, я не ведаю, а як это адбываецца? Бо яно адбываецца, у меня такое ўражанне, што оно зараз адбываецца, такая актуалізацыя. Сувязі з падзеямі на Украіне. Бо апошні год-два ідзе гэта подтягивание отстающих. И мне тяжко сказать, как это бывает. И в Огле, может быть, на это нема адказу. Может быть, мая рацию Андерсон, что сапраўды супольнасць сама павінна мобілізавацца, што і эмацыйна гэта все выявіць. Что вы думаете на таком плане, что національна держава вже просто будувати? Ну, той же Яцук каже, що треба будувати політичну державу. Что? Я не ведаю. Я в принципе так само, что вот это такое питание для меня, что хутчэй за все, что зараз хутчэй за все, что тут никто не будет пытаться эту державу будовать, что покольки чему нема национальной державы, потому что у свете існує цілий шерах різних структур панаддержавних, які впливають на эту державу. Это не тому, что держава перестала напруживаться и сказала, что все. А тому, что просто объективно існують справді корпорації, існують різні організації позаурадові, існує інтернет, це все структури, які для яких межі не мають значення великого, які так чи інакше впливають на життя в цій державі. Тому я не перестаю бути національним. Просто що це факт, де-факто. Тому ось будем мы там национальной державой или не будем, это я думаю, что не так от нас залежит. То есть мы зараз национальная держава, не питание. Ну неформально, мы же неформально каждый держава проект. Не подобно. Не подобно. Нет, на якой мові більше особливої держави? А это вот Согласно принципам них.
Ничего, там все нормально, нормальная трясявка. Кого взяли, что они белорусы? В принципе, Потому что в паспорте у них написано, что это родились. Ну зачем? Ну они его встречают. Я не даю себе навык, не как белорусы. Ну, я не пришло свое, все чужое. Я думаю, что это больше которое не подобно ни на российскую, ни на Польшу. Некой, ну, зусім незразумелой культуры. Модернист. Вот. Я не знаю, я это не знаю. Володя, зараз У мене до вас було таке питання. Ну, скажіть, ви ніколи не розглядали такий момент, що повстати політичної нації нам мешає наш рост етноса? Что мы знаходимся в старых, ну, таким, я маю на увазі ти, нащадки Литвинов, не та частка, яка зараз у владі, бо вони невідомо хто і як себе дадуть. Вот. Мы дошли до такого возраста, что нам любые выселки на побудову, ну, это потребная энергия. Мы, скажем, ну, взять по человеческим меркам годов 67 под 70, то нам все это тяжко. Это все равно, как вот 70-годовый человек с детенком 5-годовым гуляет. Сядь, не бегай, на что ты бежишь? Дитя садить в гору. Пришел молодейший и пошло дитя гулять. И человеку этому старому комфортно, никто его не трогает. Так и мы. Живем внутри своего этноса. Поглядите, со стороны Польши, Украины, Литвы, Латвии и России кругом остатки белорусского этноса живут. Нам тихо и комфортно, нам что там некая политичная нация. С другого боку, то, что начинается некая энергия по некой побудове, по некой отражению культуры, може, это зародився некий новий молодий народ, який от як твоє дитя, ну, треба нечто робити, не буде йти. ну, я видите, я так розумію, що криху риторично, да, що Ну, не риторично, это Гумилев. Бо, що? Гумилев. Чего вы это гимназия? Ясно. Так, ну я думаю, что, по-перше, что вот этнос там живет белорусский, ну, я в Фогле бы уже так этими этносами бы не оперовал. Там, это так само у кого это... это вот я недавно на нашей Ниве хлопец доследую этих белорусов Браславщины, Краславщины, Латвии, там, когда до и он так само ездил в Россию, под Псковская область, там где Карский робил перепись у 1865 году. Там было 60% белорусов. Себе записали у перепись. Зараз робилася перепись 20% белорусов. При этом как бы никто оттуда не выезжал. То как бы, ну этнос, ну и что? Наверное, уже не белорусы давно. Ну да, их уже по созданию белорусами тяжко назвать, но генетично, они же наши, мы же на них хотим, пашем свои. Я не лечу, что я вот пробачу. Вот когда вы меня пытаетесь, я их вот нашими абсолютно не лечу. Вы придете ему говорить, что вы наш, а он вас, знаете, это самое, пошлет, скорее всего, сюда, назад, обратно. А з іншого боку, що я ведаю людей, які ну, абсолютно якби, не мають там у себе якби, нічого білоруського, якби, і при этом якби, працюють якби, вельми ефективно на білоруському. Так вот, белорусский мовы... Давайте, я не скажу. Тоді, про узрус. Так само, ось, мені якби, вельми дивно, бо, глядите, вельми ефективні нації, вельми старі японці, китайці, габреї. Японцы не стараются. Добре, все, китайці, габреї. Все нормально. Тут взрослый И габреи не стараются. Ну, сегодняшние габреи, старосветские, Ветхого Завета, это два разных народа. Ну, тоді ви свідомо заплите. Это Гумилев. Коли ми на такі теми говоримо, то тут якби треба спрощати. Бо ми якби на різних приватних випадках просто заплутуємося. Володя Валентин. Тимур Снайпер, это русская нация может стать, мая шанс стать модерной нацией, Калинин за это не перешкодит Россию. Так и стало. У гэтай паўстанні мадэрных нацый? Это же я придумал. Я, правда, вот там читал это. Ну, что тут говорить? Ну, конечно, это самое. Я не ведаю, Володя. Я думаю, что правильно, вот так само зараз некто там сказал про Украину, что вам никто не будет помогать, если вы сами не будете бороться. Ну, никто не будет, ну, не только Россия у свете, есть інші країни.
Россия так само, якби она не это самое, она неустойливая. Она при своих колоссальных размерах, они побудовали такую культурную модель, яка якби не може забезпечити якби нормальне функціонування своїм громадянам. І це якби неустойливая модель. Так вы согласны, что мы задержим Россия ляснется, и тогда мы разговоримся. Тогда и мы ляснемся, а потом поднимемся, отряхнемся. То може і не ляшніше. Тань, я вот хотел на твое питание еще, бо я подумал, что вот мне здається, что вельми важна такая речь, як стиль. Вот я так само. Я подумала так само, що може це вже не про не безмірні сенси, яскраві образи, а про стиль і повсякденність. Да. Тим більше, що говорити йде про емоційне уявлення. А тепер якби ну шмат чого, якби ми способи комунікації, вони якби обмежовуються при трансляції стилю. Что мы купляем там, например, машину не тому, что нам это, что мы все там прочитали, прикинули, сколько бензина палить и все, а тому, что там показывают по телевизору, там господар машины, в таком костюме красивый, такой спортивный сам, там 2 собаки и жена. И тому мы купляем эти машины. И то же самое, что тычется таких больше складанных, скажем, і світопоглядних уявлень, і політичних поглядів, яны так само шмат чим ретранслюються прости. Тому що ніхто не читає програму політичних, ніхто не піднімає статистику економічної поспіховості. Всі вичитують просто стилістично. От політик симпатичний, розумний твар, значить, буде воровать. А этот простейший твар, значит честно. Ну и вот так само, стилистичная разберсанность, стилистичная недоробленность, она заминает нормальную идентификацию с этой культурной моделью. У меня есть питание, кажуть нас, інші радикальні супольності, етноси. І ось завсёды науковці кажуть, що це ж некий тип, некий конструкт, які повинні облегчати життя. А насамрэч можна поглядіць наоборот, усложняць. Чи не здається, треба отказаться от этих неких типов, потому что они приводят як расселі, расейців, белорусів. І не треба просто отказаться от этого понятия, и ось ее снаружи, и все. Новая супольность советского человека. Но тогда будет советский народ. Тут замінити один народ на другий. Тут просто так супольність зараз уже не може існувати. Тому ви можете вийти поза межі супольності і створити, вийти, наприклад, не лічити себе ніки, но інші лічать. Тут це питання не вирішається. Но при всіх цих проблемах, які створює своїм жильцям нація, вона задає вам рамки поводин, вы повинны соотноситься с этими нормами и правилами, и она дает вам одну колоссальную речь, и она робить вас бессмертным. И нация поставить именно тогда, когда возникает религийное громадство, когда человек имел гарантованное загробное життя, и тут оказалось, что он бессмертный, что ничего не будет после. А тут нация. Все? Дякую. Ну, все, дякую.